Цитринку вытеснуть. Мы выступаем во всем мире. Молчать. Повольно, повольно, повольно. Давай. Там, где больше счастливых людей, там больше фанков. Ну, бо коли уже мы в песне, так давайте порадуемся. Прывітанне, сябры! Вітаю вас у шоу «Менск за кадром». І сёння у Менску за кадром беларускі музыка, кампазітар, аўтар і выканаўца шлягераў, культурны дзеяч, удзельнік гурта ЛСП Пятро Клюев. Прывітанне, Пётр. Привет. Вітаю. Ну, уже не удельник, но уже зараз Love Machine, уже сольный проект. Але уже ці проекты былі. Яшчэ была амплітуда смеласці калісьці, дарэчы. Так. Дзе быў гонар паграць з Александром Старажуком. Знакамітым ударнікам. Пан Руслан Петрович, царство небесное. Вялікі Светлай гонар памяці. быў паграць. Столькі было досведу. На басу Сережа Адамович. Такі файны таксама быў склад. Памятаю, яшчэ Хаменка жартаваў. Ой, некие дивные гурты пошли. Петля, пристрастия, амплитуда, смелости. Ну, назва такая, так. Фізіка-філасофскія назвы. Ну, так. Але, дарэчы, Зілью узгадаў, да, добра, ты дуже рады узгадаць. Такія файныя мы ўсе. Круто. Столькі гуртоў файных ёсць і будзе. І ведаеш, я думаў таксама пра гэтую зараз трагедыю экзайла, што адбываецца, што беларускае культурніцкае асяроддзе фактычна выехала, так? Але слухай, і падчас ціску нараджаюцца, магчыма, найлепшыя творы. У польскай культуры Шопен, вяртаючыся, калі расійская акупацыя адбылася, так, Венскі кангрэс, Варшава адыходзіць да расійскай імперыі, інтэлігенцыя з'язджае ў Парыж. Тады як бы для нас, для беларусаў, Варшава гэта Парыж, тады для палякаў. І каб вось гэта паўстанне 30-го году, і ён ніколі ж не трапіў, так, дадому. І з'явіўся ў палякаў Шопен у выгнанні, у часы найбольшай скрухи. Таму я зараз веру, што мы гэтую трагедыю абернем у суперперамогу, што беларуская культура і ў Беларусі насуперак рэжыму. І настолькі дасць новых файных плёнаў, гуртоў. Мы нават зараз не ўяўляем сабе, колькі з'явіцца файнай, без літары П кажу, і з датай музыкі, сучаснай, сексі, якая мае водар сучаснасці, будучыні, паспяховасці. Не гэта нейкая, ах, там у нас все дрэнна, мы... Не! Show must go on. І столькі з'явіцца беларускай музыкі, што мы самі афігеем. Ну, сапраўды, я веру, што культурніцкае адраджэнне праз гэты ціск, тым больш ціснеш на гэта, яны ціснуць, тым больш мы будзем моцныя. Але ты нарадзіўся ў Гародні, і твой шлях да Менску, бо ў нас шоу пра Менск, быў вельмі доўгі і вельмі неардынарны. Ну так. Праз Польшу, дзе вучылася твая мама. Так. Праз Аўстрыю, дзе ты вучыўся філасофіі. Праз Італію, дзе ты займаўся творчасцю. Так. Як гэта было? Слухай, ну просто было цікава, як малады чалавек, тады ўжо быў інтэрнэт, і нейкія былі спробы кудысьці паехаць павучыцца. Справа ў тым, што я вучыўся ў польскамоўнай школе ў горадні. І большасць адразу ехала ў Польшу пасля. Але мне было нецікава ехаць у Польшу, таму што ўжо я ведаю гэту культуру, я дужа у ёй рос. І хацелася нечага новага. Хацелася туды, дзе я нічога не ведаю. І шукаў стыпендый. І нейкім цудам выйграў стыпендыю, дзякуючы. Аўстрыйскі універсітэт. Так. І на філасофію. Ну так атрымалася. Так. Пакручастым быў шлях не толькі з Гародні да Менску, але яшчэ і шлях у прафесіі. Ад філасофіі у папулярныя музыкі. Так, але гэта ж, бачыш, філасофія, гэта такая метадалогія, мне здаецца. Калі ты задаеш сабе пытанні і задаеш пытанні, ты шукаеш адказы. Гэта такая лагічная, лагічны ланцуг. І мне спадабалася нейкая там выпадкова, калі мне было 14, ўжо цікавіўся дуже зразумелай літаратурай, дакрануўся да піяніна, выпадкова націснуў нейкі мэйдж, такі прыгожы акорд, і думаю, вау, гэта вось тое, чым трэба займацца ў жыцці. І таму тады я ўжо падсеў на гэты музычны такі вось шлях, это дужа файна. Хоць з іншага боку, гэта гукавыя хвалі. Але зазвычай людзі, прайшоўшы беларускі шлях для большай рэалізацыі сябе, імкнуцца на захад.
У цябе адбылося наадварот. Ну, слухай, хацелася атрымаць досвед, а потым гэту цытрынку выціснуць у сябе. У Беларусі. Ну, канешне, таму што мне падабаецца, калі ёсць магчымасць нешта внесці, дадаць. Ну, яшчэ такая энергія, такая ў мяне фізіялогія, трошкі багата, ёсць энергіі, калі ласка. Ну, я памятаю, это тады я ў Італіі яшчэ павучыўся і потым вярнуўся ў Беларусь. Ну і хацелася нешта культурніцкае, хацелася нешта арганізаваць, рабіць. Тады я пазнаёміўся з хлопцамі, з Пашай Белаусам, Францішак і іншыя. Тады, калі з'явілася арт-сядзіба. Гэта быў 2012 год. Фактычна першая прастора такая культурніцкая ў Менску. Ну, там, як вось такая... Першая яркая моладзевая прастора. Такая, так, дуже вольная, дзе і прыходзілі розныя людзі, што там толькі не было з культурніцкіх. І колькі было іх розных памяшканняў, таму што першыя гады ганялі люта, не давалі, потым адпусцілі, ну і потым зноў, бачыце. Зло часова не выйграла вайну, можа, эту бітавку яна там перамагла, але гэта тактычнае адступленне для потым. Што ўзгадваецца з падзей арт-сядзібы? Да, ой, ўсё, што пачынаючы там першы выступ. Дуже багата хто з артыстаў беларускіх там дэбютаваў. Напрыклад? Ну, памятаю, што Павел тады рабілі па лініі рэспубліцы. Адзін з першых выступаў быў там. І тады яшчэ ў нас і выступаў Олег, мой будучы партнёр, і зараз што мы як бы разышліся. Олег ЛСП. Так, і ён таксама там. І памятаю, і наведваў нас Ілья Черапко, і вечары анімпадыстава. Дуже багата. Я маю на ўвазе тую яшчэ першую на гарызонце сядзібу, якая праснавала недоўга, але гэта быў першы такі выклік у Менску. Такая невялікая прасторка, у якой можна было прыйсці культурніцкі рэалізаваць сябе. Неверагодна. Што яшчэ было ў Менску цікавага, альбо чаго, наадварот, табе бракавала, прыехаўшы? Ну, галерэя была, малако, гэта было месца, так. І перш за ўсё, Менск — гэта людзі. Я зараз так вось сітуацыя, што ўсе з'ехалі, я нават зараз уяўляю, што я нават быў здзіўлены, што Каліпе там аказаўся уявіць сабе, хоць што немагчыма, на жаль, няма да каго ісці. Ну, можа, з'явіліся новыя... Людзі або сядзяць у вязніцы, або з'ехалі. І атрымоўваецца, што сапраўды Менск, вось это для мяне больш людзі. Архітэктура, зразумела, яна цікавая, там ёсць Менск, дуже я лічу. Памятныя мясціны, куды хацеў бы пайсці? Вот завтра ты прыязджаеш у Менск, уявім сабе цягніком ці нават самалётам. Ну, нейкі ўчной... І куды адразу? Ну, куды-небудзь, я б сказаў, в такое месца, як прайшоўся бы ад Кальварый, ад касцёла пешу, там да танка Максіма, так, вось, па вуліцы, і потым бы зайшоў недзе да Валадарскага было і сінагогі, так, і вось там, дзе памятнік Адаму Міцкевічу, вось той скверык, і потым бы неяк так ціхонечка хацелася б прайсці вось там вулачкамі праз Неміху. Канешне, ой, зараз заплачу, чакай. Давай, зараз. Вось, канешне, сентымент. Памятаю, калі быў пратэст, я з дзецьмі тады выйшаў, і нейкі амерыканец падбег, канадзец, кажа, "May I take a picture of your beautiful family?" А нейкі канадзец кажа, што я езжу па ўсім свеце, где пратэсты, фоткаю іх і здымаю. І мне там з дзецьмі сфоткаў. І гэта адбылося вось на тых вулачках на Нямізе, калі паркаваліся. Это было, можа, 16 жніўня, калі памятаеш, самы магутны быў гэты выхад, так, такі бёрнінг-мэнаўскі я называю. Гэта быў сапраўдны бёрнінг-мэн. Вось, самаарганізацыя, дабрыня людзей, колькі было вады, людзі дапамагалі, ніколі не забуду. Это быў, напэўна, адзін з самых шчаслівых такіх па грамадскаму супольству момантаў. Ніколі не забуду гэта. Але вернемся ў твоё вяртанне з Европы ў Менск. Якое было ўражанне? Было адчуванне неўзаранага поля, што трэба прыкладаць і прыкладаць так, тады ж і хостел я адчыніў, што потым мне яго зачынілі ўлады. Ну, паглядзелі, што нейкі проста рассаднік свабодадумства. Таму так, пачалася актыўная дзейнасць, за якую вось я быў пакараны дыктатарскімі ўладамі. Ну, але гэта такое шляхетнае цярпенне. Это, ну, дзеля справы, бо
праўда на нашым баку. Таму гэты досвед спробы як бы так арганізацыі, як у нас усіх там нейкай справы ў Беларусі, а потым як бы, ну, немагчымасць дуже у вялікай колькасці каму знаёмы, так, і тыя, хто пачуюць нават гэта інтэрв'ю, адчуваю гэтую салідарнасць. У нас тых, хто быў вымушаны з'ехаць з дому з-за маральных поглядаў, з-за поглядаў, ну, этыкі. Так. Таму тады гэта была спроба і неабходнасць быцця еўрапейскай гэтай такой пазітыўнай, канструктыўнай, з любоўю да свайго спробай дзейнасці. Але, бачыце, дыктатарскія штучкі не даюць. Мордар ён не спіць. Але мы таксама, ну, мы проста тактычнае адступленне. А дзе былі твае першыя канцэрты? О, слухай, першыя канцэрты былі наогул у жыцці, гэта быў, напэўна, нейкая студнювка ў школе. Калі трэба было, там, я зайграў, памятаю, на выпускным Шопена. А так, гэта былі ў горадні нейкія выступікі і ў Аўстрыі, дзе я граў на вуліцах, сабраў там першы бэнд у універсітэце. Эстонец быў на бубнах, там нейкі доктар навук быў на басу, у нас там такі быў філасофскі склад. І гэта дуже пазітыўна, і так, былі думкі, успаміны. І потым я пазнаёміўся з музыкамі з гарадзенскай філармоніі. Стоп-тайм, такі быў фэнкавы гурт, неверагодныя хлопцы. Вы нават і гастралявалі. Дуже так, куди ми такі, я їх там кудись такі в Італію, ми на які фестивалі. І ми їздили, я так у Клайпеду їздив разом з ними на джаз-фестиваль у Клайпеду, дуже шиковний джаз-фест. Просто 2000, гэта, здається, був 6-й год. Склад Tower of Power, каліфорнійський фанк з Окленда. Значить, потім, здається, Chicago Blues там былі, просто багатая колькасць музыкаў. І калі ў такім узросце я мог паглядзець на такі дасведчаны банк артыстаў, я быў просто ў захапленні ад таго, як яны працуюць, як Hey, ladies and gentlemen, here's a Californian funk from the Oakland. That's so beautiful. Вау, і гэтыя людзі настолькі шчаслівыя і настолькі... Фанк, такая музыка, і есть такая думка, што там, где больше счастливых людей, там больше фанку. Фанк мажорный, так, духу. Безумовно. Недзе по статистиці 20% музыкі ў свеце ў мажоры. 80% у міноры. Ну, тому што быць шчаслівым, напэўна, не так лёгка, бо жыццё сапраўды цяжкая штука. І атрымоўваецца, што такі вось лацінаамерыканская культура цікава. У іх нават калі песня пра сум, яна мажорная. Ну, бо калі ўжо мы в песне, так давайте порадуемся. Потому что жыццё цяжкае, і калі мы будзем яшчэ не радавацца ў песні, то, ну, як бы, у нас, напэўна, наши такія вось гэтыя традыцыйныя спевы, яны абугледжаныя, ну, нелёгкасцю быцця. Журбою і доляй. Так, але розныя ёсць праяўленні, не толькі. Гэта я супраць гэтых мітаў. Мне падабаецца, што адбылася і папулярызацыя там простых жа там такіх песен, як ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, образна зачарованая теж. Дуже мажорная, мейджавая. Песняры зрабілі дуже багата гэтых джазавых, фанкавых такіх гармоній. І гэта лічу файным сімбіозам, калі беларускія нейкія спевы рабіць на фанк, бо і беларусы таксама ёсць шчаслівыя. Ну, у нас нават і ведаеш, веру, што ў гэтым шчасці ёсць апазіцыйнасць. Это путинская система, можно сказать, что хочет, как мы сумовали, съехали и не писали, стратили надею. Не стратим надею, будем радоваться на зло им и развиваться. Але калі твой хіт «Асцярожна, лістапад» порваў Менск? Осторожно, листопад, осторожно, осторожно, листопад. Ён быў хутчэй пра сум, ці ўсё ж такі ён мажорны сум? Ён такі у такой сентыментальнай надзеі. Там гармонія мінорная, але там ідзе фанкавы грув. Што дае ўжо апрыоры табе такі як бы рух. Бо падабаецца спалучэнне з гэтай славянскай такой меладычнасці з фанкавымі, нейкімі лацінаамерыканскімі, заходнімі, такімі рытмічнымі малюнкамі. Знаходжу ў гэтым кансэнсусе нейкі такі шлях з таго, што окей, нават сонейка сыходзіць на захад, мы заходняя культура.
Сорі, я без тут не принижаю нікого, там, де скончується Магдебурзьке право, там якби у нас було Магдебурзьке право, ми абсолютно... Просто так сталося, що просто історичні процеси, ми трошки фанку з нас вибили, але не було навіть ідеї альбому «Фанк проникає на восток». Ну, якби як диверсійні отряди. Як завсёды на захід світло дійшло. Ну, Ночь так. прийшла, як звичайно, з усходу. Так. І тому бачу ў гэтым, але статыстычна веру, што колькасць шчаслівых людзей трошки павялічваецца. Ну, я такі аптыміст, аптыміст, але рэаліст, што фанку будзе болей, да і добра будзе болей. У якіх клубах выступаў асцярожны лістапад, як увогуле гэта песня, здавалася б, такая джазованая, увайшла ў папулярную культуру, стала... Ну, не, напэўна, можа, у ёй ёсць нейкі такі каханы сентымент. Па-першае, была нейк сустрэча, это ж тэкст на вершы Геннадзя Бураўкіна. Так, это дуже вялікі гонар для мяне, што асабіста. І прычым, Пятро, запрашаю цябе, я памятаю, он запрасіў, і мне падарваў у лісце падпісана так, тэксты. І прычым там былі надрукаваныя на аркушах такія 76-го года тэксты. Лістапад, тэкст, здаецца, 70, здаецца, 4-го года. І ён на такой жоўтай старой паперы, якая ўжо як алдова, і надрукавана, і там яшчэ памылачкі ёсць. Ён мне даў плеяду такіх тэкстаў, і я на іх напісаў песні, «Падаеш мне руку», ёсць такая песня, якую я зрабіў в Сінці-попе, таксама на яго тэксты. І лічу вялікім гонарам. І калі я гляджу, я чакаў нейкай там шчыра вялікай паэмы, там нейкай такой такіх... А тут все просто. Асцярожны лістапад, асцярожны. Асцярожны лістапад. Я такі гляджу, думаю, прычым прыдумалася гэта ўсё. Пасля чарговай я нейкі там 100-й раз я хадзіў на адборнае Еўрабачанне па прыколу, ну, як бы, радыёкампанію заходзіш, там, я весяліўся. І зноў, карацей, не прайшоў, думаю, ну, окей, канешне, ж музыка, ідзе далей, але цікава было дзяліць, хадзіў на этой конкурсы розныя. Хацелася дзяліцца. І сядаю ноччу, неяк вось гэты, памятаю, рэ 9, мі мінор 11, і злавіліся акорды, і з'явілася гэта мелодія. І все, і напісалася. І слухай, больш, напэўна, за 40 веселляў я адспяваў першы танец. Вось мяне запрашалі, там пафасная палатка, это ўсё стаіць, і гэта вось адна песня. І у меня бывалі сітуацыі, што я нават не ляцеў там у нейкую Партугалію, і прылетаеш, і ты адну гэтую песню спяваеш, маладыя танчаць, і ты ляціш назад. Я рада, што ты не застаўся артыстам аднаго хіта, што ў цябе бясконцая колькасць розных праектаў. Ну так, але ўсё яшчэ наперадзе. Так, я такі трошки больш, я просто бачыце бараду, такі вось там апранаю, здымаю. Я такі, напэўна, там в 50, мне яшчэ праз 20-30 год такі там все пачнецца, я яшчэ такі дзіцёнак, я яшчэ дзіцё. Вось, там все яшчэ наперадзе. Ну, топлёну. Вось, это ж такая маладосць, наш узрост, там, я лічу, што до 60 год, это все просто. Паглядзіце, Володя Цеслер. До рэчы, я ў яго кашулі. Так, я заўважыў, што эксклюзіўны дызайн. Так, падораная, вельмі просто чалавек. У адзіным асобніку? Чалавек, ён таксама малады, і трошкі там старэйшы за мяне, так, як бы. І настолькі энергетыка, творчасць. Вось гэта прыклад, і натхнення, і вялікая радасць, што такія людзі ёсць у нашай беларускай культуры і не толькі сусветнай культуры, бо гэты чалавек прынёс у сусветную культуру і выйшаў з нашай зямлі. Слуцк, Слуцчына, паўстанне, чын збройны. Вось такая зямля цікавая таксама. Я люблю аналізаваць Беларусь там па Палесе, вось это такі здзяленне на захад, усход, ну можна сказаць на поўнач, на поўдзень таксама можна, так, што вось разнастайнасці. Ну, разнастайнасць ёсць, Беларусь ўсё-таки не маленькая краіна, хаця 13-я па тэрыторыі ў Еўропе, дарэчы. Так. Больше за Аўстрыю і Чэхію. Так. Маленькая Швейцарія, так? Такія, якія дзіўныя былі генералізацыі, адкуль гэта пайшло, не ведаю. Вось. Таму, вяртаючыся да менскіх клубаў, ну гэта былі ўсе, напэўна. Яшчэ калісьці там раней это розныя яр-клабы, і ён жа Юла нейкі час быў, і это акварыумы, і графіці безлічную колькасць разоў, дзе бывала збіраў норм людзей, бывала і 10 чалавек, ну па-рознаму. І гралася на вуліцах. Быў перыяд, калі я
граў на вуліцах, у меня стаялі на некалькі фартэпіянаў у розных гандлёвых цэнтрах, я просто граў. Таксама дуже светлы, я памятаю момант. Такі просты канект з людзьмі. Вельмі падабаецца. Я таксама зараз думаю, можа зноў паграць на вуліцах. Сярод іншага, ты быў выкладчыкам падпольнага ліцэя імя Якуба Коласа. Так, вялікая была радасць. Гэта была такая таксама дзейнасць, некалькі разоў у тыдзень. Ездзіў спевы, выкладаў польскую мову. І дуже файныя дзеці, дуже добрыя ўспаміны. Ці выгадаў у спевака якога-небудзь? Ну, я памятаю, што мне розныя вучыліся. Яны зараз па ўсім свеце раскіданыя людзі. І, я памятаю, польскай мове у Сцёпу Пуціла, напрыклад, вучыў. Ну, так, былі. Так, ён там на Камчатцы сядзеў, жартаваў часам з мяне. Нормально, мы так з гумарам. Добра. Ну, але, відаць, навучыў. Ну, не толькі польскай мове, яшчэ і каштоўнасцям, і зараду энергіі, імкненню. Маю надзею. Вось. І таму згадываю гэты досвед таксама дуже пазітыўна, што была магчымасць падзяліцца гэтым досведам, выціснуць цытрынку і даць людзям падзяліцца. Таму... Гэта была вялікая адвага і вучняў, і бацькоў вучняў сысці з сістэмы, сысці ў рэальную у падполле, не ведаць, ці будзе ў цябе атэстат аб адукацыі. Так, нелёгка, канешне, але бачыце, ахвяраў патрабуе часам ідэйнасць, так? Хоць мы самі яе ствараем і самі несем сваё рашэнне. Вось так. А потым ужо гісторыя і падзеі будучыні расставяць ўсё на сваё месца. Час не вытравіў з цябе студэнта-філосафа. Толькі дадаў, напэўна. І ты даследуеш не слаба і ў самых розных фарматах, у тым ліку і ў фарматах пляцовак, на якіх адбываюцца твае шоу. Ад вуліцы і клубаў да філармоніі і палацу Рэспублікі. Ну, эксперыменты, так, палацу без публікі, так, палац без публікі. Так, рознае было, канешне, што такі не было. Ну, таму што гэта пошук, гэта творчасць. Памятаю, неяк мы выставілі проста піяніна, калі быў дзень дэнамінацый. У мяне ў ту ноч была ў графіці «Denomination Party». А ў дзень я проста взяў піяніна за $50, заехаў да бабусі адной, купіў піяніна і кажу, грузчыкі, а куды везці? Кажу, на Камаровскі рынок. Што просто на Камаровку? Да, ставьте ля фонтану, ля ўвахода на Камаровку. Яны прыязджаюць, разгружаюцца. Я сядаю, пачынаю граць. Падыходзяць, памятаю, журналісты. І ў мяне быў чумадан такі ляжаў. І ідэя была, каб людзі першы дзень новых грашэй. І людзі кідаюць старыя і новыя грошы, і яны разам там кучкуюцца. І памятаю, гэта першая пяцёрка з такім колам пала. Гэта такая чырвоняная, такая вось так. О, кажу, вось яно першае. Я граю, а я просто граю і думаю, заграю нейкі цыкл. Паграў адсюды Шопена. Потым пачаў граць цыкл ноктюрнаў Шопена. Першы сі бемоль мінорны, сі, до, ре, ля, сі, фа, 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 соль, фа, ре, мі, до, сі. І ўжо падыходзіць Ахова. Мужчина, чем вы занимаетесь? Что вы делаете? Что вы делаете, мужчина? И он отбегая, вертается. Приходит уже директор этой. Мужчина, вам заняться нечем? Вы тут играете? Яны ў шоку. І гэта было, як калі гэта сцена савецкага фільма «Помоги мне», калі яны все стаяць, крычаць, а гэта я сабе граю, думаю, я вас не чую, а яны стаяць і ругаюць мяне адначасова траём, навокал журналісты лахаюць з гэтага. Я не ведаю, відосы ее мусіць быць на ютубе недзе. Дуже смешная была сітуацыя, і прыязджаю, памятаю, участковы. Малады хлапец, гэтая фуражачка тут. І ён такі, імя, ваше отчество, і я нічога не адказваю. Я як Ісус перед фарисеями, я готовы толькі з Понцієм Пілатом размаўляць, карацей. І тут я просто маўчу і граю, і он, ваше імя, фамілія, я ігнарую, і там нехта падыходзіць, кажа, што я такі, там он типа записывает, без майго, дарэчы, што я падруклюю. І протокол, што іграл Шопена в публічным месце, типа нарушая, ну, як бы, ведаў бы, Фредерик 1810 года, померший в 1849, проживший 30, сколько там, 9 годов, все так. Что вот такие, да, как бы будут за его протокол, за... Дуже люблю Шопена. І потім, а я сказав хлопцям, і праз 2 години вертайтеся, каб забрати піаніно. І стоїть гэта участковая, вся эта орава, люди меня обороняют, нехто, а я просто мовчки граю. Подъезжаю грузовичок, гэта выходить, ну, за курками, загружают, ставить, это у шоку, яно шик з'їжджає, яны не применяют мер, типа,
Ну и все. Но у меня есть это где протокол, вот что то, что я играл Шопена. Унікальний протокол. Так, бачите. А я ні слова їм не сказав, нічого. Ну, мені його дали, я його не підписав, там, а може він і не пішов. Ну, мене не арештували тоді. У їх не хапило сили арештувати піаніста. Ну. А ў Палацы Рэспублікі была нейкая цэнзура, калі выступаў? Так. З якой ты праграмы выступаў? Слухай, гэта быў 2000, это было год пасля разгону плошчы, 2010 года, гэта быў снежань, на гадавіну разгону плошчы, это канцэрт быў. Так, мне там одну нейкую песню не далі, там нейкую беларускую маю, я забыў. І так это быў цуд, што мне дазволілі, не хацелі там нешта, але я так прынцыпова хацеў вось там у цэнтры так, ну, як бы ударыць у пронести слово. У сердце дракона. Так, там это был концерт у малой зале, не у великой, так. И то там тогда пришло полова этой залы, недзе. И у этой же зале отбываются оголошения центральной избирательной центральной выборчей комиссии, так, как бы. И у тым, как бы, антихраме наадварот вбіць унесці клін. Асвяціў. Бо там ж побач фундамент касцёла Фомы Аквінскага, дамініканскага касцёла, які мусіў быць на месцы паркоўцы, дзе ўваход у малую залю, насупраць будынку, дзе школа Глебова, дзе жыў Станіслав Манюшка, дарэчы, вялікі кампазітар. Вось, таму там кожны метр насычаны гісторыяй. Вось, дарэчы, куды б зайшоў яшчэ там у кавярню, вось на этом Пауле, там бы выпіў бы кавку, пасядзеў бы там, дзе дуже люблю гэту музычную школу Глебова, вось 10-ю. Там дуже прыгожы ёсць канцэртны залік на Дасе, мала вядомы каму. Там дуже добрыя раялі стаяць і туды бы духам таксама ноччу заграць. Мы ж выйдзем шчыльнымі. Так. Канцэрт на даху у нас чырвонай ніткай сёння праходзіць. Вось. Таму вось так. Пра трагічныя моманты ў жыцці. Пасля трагічнага сыходу з жыцця Ромы Англічаніна Так. ты прыйшоў у праект ЛСП. Я ўжо пачаў сябраваць, і мы там нешта рабілі, калі яшчэ Рома быў. Мы там і манетку акустычную зрабілі, памятаю, было дуже файна, канешне. Вось. І так, Олег дуже таленавіты, ён дуже багата піша. І тады нарэшце сустрэў чалавека, які рэальна, ён хадзіў да мяне там на дыханне, на практыку, і мы дуже сябраваліся, і ён мяне з Ромай пазнаёміў. І гэта было дуже цікавы досвед, так. Потым нашыя дарогі разышліся, так. Ну, кожны робіць свой выбар. Я не магу нікога асуджаць, канешне, у кожнага ён выбраў сваё. Ну, я рады буду памагчы яму ў той этап. І, ну, зараз у мяне свой шлях, у мяне ёсць свая творчасць, і што мы, як бы, і робім. У музыкаў бывае, што яны там так, неяк так, сяк. Гэта жыццёвы шлях. Я зараз вельмі узбуджана сябе адчуваю, таму што перада мной увесь свет, акрамя Беларусі і Расіі. Так, як калісьцік жартавалі, памятаю, Сергей Михайлов пыталі: а где вы выступаете сейчас? Мы выступаем во всем мире, кроме России и Беларуси. Вось. З дзяцінства, памятаю, глядзеў на мапу ці на глобус, і гэта выклікала захапленне. Вау, вось такія кантыненты і людзі. А потым яшчэ гэтыя межы, як людзі ў гісторыі дзялілі, і гэтыя дзяржавы, межы змяняліся. У меня была такая забава ў дзяцінстве намаляваць, там, напрыклад, мапу планеты і дзяржаваў вядомых там у нейкім першым стагоддзі, потым як у 5-м, а 10-м, як межы, асабліва ў 20-м стагоддзі, так, там перыяд з 17 па 22, калі ў ўсходняй Еўропе гэтыя межы, так, ну, так, не толькі так. Ва ўсходняй, імперыі развальваліся, межы мяняліся. І дуже цікава гэта ўсё, таму лічу гісторыю і нейкі такі заклік да аналізу мінулага, як таксама як філасофію адным з фундаментальных. Бо калі мы разумеем, што, дзе, як мы, нам трошкі лягчэй зразумець, як рабіць, што і дзе. Тут таксама, дарэчы, вяртаючыся да астрафізікі, так, асабліва апошнія адкрыцці Джеймса Уэба, тэлескопа. Калі мы разумеем наше месца ў сусвеце, ну трошкі больш, канешне, яшчэ больш пытанняў узнікае. Але гэтыя адказы, якія задаюць пытанні, яны даюць нам больш-менш разумення. І гэта месца зменшаецца ці наадварот павялічваецца? І адначасова. Адзіная разумная цывілізацыя? Не думаю. Не, ці мы кропка на ўскрайку? Не можам быць адзінай цывілізацыяй, таму што паслядоўнасць досведаў у 95-м годзе адкрылі першыя планеты. І дзякуючы гэтаму досведу мы разумеем, што наіўна сцверджваць, што мы адзіныя. Проста пра пытанне адлегласцяў. Мы так далёка адзін ад аднаго, што no way. А хуткасць святла
300 тысяч километров в секунду, 10 триллионов километров у год, один парсек. І калі нават ляцець з хуткасцю хвалі фотонаў, што немагчыма, гэта черепаший тэмп. Мы нікуды не... Гэта трошки нас, до речі, ми такі, якби, як граф Монте-Крісто, як наш лёс на гэтай планеце, у гэтай сонечнай сістэме даволі такі прадказальны. Мы тут у палоне. Нам трэба перавесці сябе ў іншую форму існавання, можа, в Кремній там, і паслаць сабе. Але мы доўга будзем ляцець. Я лічу, што, канешне, досвед нашай сонечнай сістэмы, мы будзем яе вывучаць, мы паляцім, станем на Марс, але доўга там не патусуешся. Нават калі займацца спортам актыўна, пры той гравітацыі. Але гравітацыя смешная штука. На Фобасе ці Деймасе, падарожнікі Марса, гравітацыя такая маленькая, што калі раз, два зрабіць, хоп, дзыгнуць, і ты проста ляціш. І ты будзеш падаць паўгадзіны. Павольна, павольна, павольна. А вось пабавіцца... Уражанне, што ты там ужо быў. Ну, можа, і быў. Астраномія дуже файна. Можа, калі б я не быў з музыкай звязаны і там з філасофіяй, то я б пашоў, можа, в астрафізіку. Гэта дуже цікавая і годная справа, бо яна дапамагае таксама даведацца, што мы, хто мы, адкуль, як. Такія фундаментальныя пытанні, якія задае сябе істота жывая, калі яна дасягае нейкага ўзроўню па асэнсаванасці. І гэта цікава. Ну, бачу, табе вельмі неабыякавая тэма космосу. І калі вы з Лерай Яскевіч здымалі кліп на песню Space Oddity, на серці повниш ти, де мой дом відомо тільки кораблю. Передайся жонці, як я її люблю. Я земля, майор, прийом на пульте збой, сигнал помер, ти на сувязі, майор. шыкоўнейшы матэрыял, цудоўная песня, вельмі яркі кліп. Распавядзі, як гэта было. Так, гэта была такая ініцыятыва. Памятаю, мне патэлефанавала Ганна з менеджер Кінаконгу, напэўна, бо гэта рабілася. Так, гэта рабілася, это быў фільм «Неверагоднае жыццё Уолтера Міці». І да яго менавіта была гэта агучка. І памятаю, кіно гэта паказвалі, быў сеанс, калі былі праекты беларускамоўнай пераклады сусветных фільмаў. Пад кіраўніцтвам Андрэя Кіма існавала ініцыятыва «Кінаконг». Так. І быў вельмі такі пазітыўны досвед. Я вельмі рады, шчаслівы, што гэта адбылося. Песня дуже глыбокая, таму што творчасць Дэвіда Боуі дуже не такая, не паверхоўная. Кранаюцца вельмі глыбокія тэмы. Гэта, дарэчы, вяртаючыся да нашай размовы зараз, мала шансаў у сваёй бляшанцы, так? У перакладзе Хадановіча. Вось мы на гэтай нашай зямля, і наша такая бляшанка, і мы ў ёй, вось як бы, гэта наш дом. І нам нічога з гэтым не зрабіць, і прыняць, любіць, паважаць. Гэта канструктыўны выбар. Таму тая песня і гэты кліп на Дасе ў Менску таксама з сентыментам узгадваецца. Памятаю, аранжыроўку гэтую я зрабіў літаральна за 4 гадзіны. Я прыехаў, сеў за нейкі, это быў, здаецца, Андрамеда, стары сінтэзатар, і курсвайл был у Паўла Сінілы, і зрабіў гэта такія касмічныя сінты. Дарэчы, у гэтай песні не выкарыстоўваецца зусім драмсы, там няма барабанаў. Все зроблена на эмбіент. Дзімка сябра заграў крувова на гітары гармонію. Я апусціў некаторыя моманты, змяніў канцэпцыю. Як іншая амаль песня атрымалася, але яна з такім вечным нейкім пасылам. А яшчэ ёсць дуже файнае відэо, дзе нейкія людзі, сям'я паляцела на запуск Тесла Кара у SpaceX, калі яны рабілі. І нехта зняў такі, змантаваў любительскі фільмік, дуже прыгожы, дзе паказваецца ўся працэдура запуску, падрыхтоўка ракеты, і гэта нехта сям'ю здымае, гэта монтаж аматарскі. І вельмі, сапраўды, рады, што рэзананс дайшоў да песні так, што людзі нават проста выкладвалі некаторыя там свае нарэзкі пад гэтую мелодыю. Круто. Дзеля гэтага варта жыць. Беларуская сям'я паляцела на... Я так думаю, так, бо я не ведаю, хто гэта людзі, проста знайшоў на ютубе гэты відос, і там яны змантавалі сваю паездку, бо ёсць фэны, якія лётаюць яны фоткаюць гэтыя запускі ракет, так, і гэта цэлая такая культура.
толькі караблю. Перадайце жонцы, як я яе люблю. Я земля, майор, прыём, на пульте сбой, сигнал помёр. Ты на сувязі, майор, ты на сувязі, майор, ты на сувязі, майор. Як атрымалася калабарацыя з Лерай? Дуже файна, дуже файна. Ми списуємося по сьогоднішній день, може ще нешта в будучині зробимо. Тому ми неякі виступали разом не раз, може і в перспективі виступимо. А ти не тільки виступаєш, ти ще маєш і інші проєкти. Ну, такі трошки так. Это... Розповіді, будь ласка, про свій гастропроєкт у Лісабоні. Я б сказав, що це пакуль Астра-проєкт. Астра. Перш за все, гэта проєкт, ну, у сенсі, що він ще у стадії реалізації, я не можу дуже багато що казати. Могу таки сказати, що я з'являюся ініціатором суполки, заснування такої юридичної суполки білорусаў у Лісабоні. Так. І за гэтым стаіць база. Ўсё, што магу зараз падзяліцца, так што бо пасля Варшавы, напэўна, ну, у маім коле знаёмых, это горад номер 2 з вялікай колькасцю актыўных беларусаў, якім неабыякавая будучыня і лёс краіны, і лёс культуры. І там і матэматычная колькасць тых людзей як бы выявила ініцыятыву, што ну, ёсць. Нетрывіальна. Так, таму хутка, ну, на працягу, я думаю, года будзе там месца, дзе кожны беларус можа знайсці, зайсці і там трошкі неяк. Але яшчэ трэба крыху часу, так. І якія творчыя планы? Далей пісаць музыку па-ангельску, па-французску, эксперыментую з стылямі, эксперыментую, мешаю, раблю такое, каб я сам у шоку ад таго, што раблю. Я там зрабіў песню, думаю, нічога сабе, я ніколі не думаў, што нешта такое. І мне хочацца здзіўляць самога сябе, бо раблю музыку для сябе. Ну, і дзялюся, а калі ты любіш, то і нехта іншы палюбіць. Ну, все проста. Ты зараз актыўны ў TikTok. Ну, стараюся, так. Вот такі запусціўся недавно. Дуже мне было цяжка гэта, бо там патрэбна сістэмнасць такая. А творчасці на часам, ну, я сістэмна займаюся, і таму вырашыў, окей, я просто ставлю телефон, я практыкую, нешта драмсы набіваю, і гэта вось, як бы вырашыў манетызаваць свае практыкі музычныя. І хто твоя аўдыторыя? У асноўным заходнія. Гэта ад Польшы да Бразіліі. TikTok людзі, Індыя. Вось. Яны не ведаюць, што я наогул з Беларусі. Так. І я хацеў бы зрабіць нейкі прадукт, каб сапраўды зрэзанаваць і выступаць па свеце і ну, любіць гэты свет і падарожнічаць. Падарожжа лічу адным з самых асноўных аспектаў. Пазнаваць жыццё, колькі яшчэ краін, дзе там ну, хочацца пабываць, там як не ведаю, Злучаныя Штаты, Мікранезіі нейкія, ну неверагодна. І таму хочацца планы такія рабіць далей творчасць і пісаць. Цяжка, канешне, мне цяжка зараз пішацца. Эмпатычна дужа ўспрымаецца вайна і сітуацыя з палітзняволенымі. Гэта цісне. Але трэба жыць далей. І трэба нельга впадаць у дэпрэсію. Гэта не канструктыўна. Ну, як бы можна трошкі пасумаваць, але потым трэба браць сабе так і вылазіць з гэтай эмацыйнай ямы, бо дзейнасць, нам трэба дзейнічаць. Гэта дапаможа, гэта выцягне нас з гэтай такой дэпрэсіі. Да? Здаецца, што няма надзеі. Але паверце, час, ну калі не мы, то час робіць сваю справу. І дыктатары смертныя. І калі нават мы возьмем зараз сітуацыю, она дуже такая песімістычная, калі шчыра. Я не хачу хлусіць людзям, я не хлушу сабе. Возьмем варыянт Берлусконі. Берлусконі сышоў на пенсію ў 84. Лу і Пу ім па 70. Яны маладыя. Яшчэ можа ўсё цягнуцца і 10 год, і 12, і 13, і нават 14. Тут, я маю надзею, не будзе Мугабе варыянта. 94, так? Ну, это яшчэ атрымоўваецца за... Гэта будзе страшна, калі як бы, ну, як Брежнев, там, хоць ён быў 18 год, што тады здавалася для тых пакаленняў вечнасцю, а зараз там уже 30 год прэзідэнцтва, ну, так званага. Час іх забярэ. Час тады. І тут момант, нам трэба будзе быць канструктыўна, калі мы будзем гатовы для нейкіх пераменаў, каб не нашу тут цытрынку досведу, як бы, ну, і той дэмакратычны працэс дуже цяжка. Тады дэмакратыя як бы пала, так параўнаць семя, пала на непадрыхтаваную глебу.
І папулісти використовують демократичні інструменти, каб прийти до влади, як це робив Гітлер і так далі. Так? Якби, ну, у 29-му годі на виборах Гітлер отримав за НСДАП 2 з нечим відсотки. А в 33-м уже більшість. 30 з нечым. Праз тое, што ён як бы там США робяць, і адбыўся 29 год. Праз гэта, што вось так, папулізм дуже моцна ўплывае, людзі шукаюць атухі, падтрымкі. І гэта небяспечны інструмент. Калі грамадства неадукаванае сацыяльна, грамадска-палітычна, папулісты робяць сваю справу. Ну, альбо не ўпэўненыя і перакладае на кагосьці адказнасць за свой завтрашні дзень. Так, і все, і атрымоўваецца, што перамагае папулісты, дэмакратычны інструмент неэфектыўны. Атрымоўваецца, што нейкая зноў часовая дыктатура нейкага... Але бачу, што тут праблема яшчэ такой папулярнай улады, так званай, канцэпцыі. Я дуже багата думаў пра гэта. Ідэі, напрыклад, рэвалюцыі Кромвела ў Англіі, яны паўсталі супраць павышэння падаткаў. Калі прыйшлі да ўлады, павысілі яшчэ больш, у 10 разоў. Французская рэвалюцыя, 1789. Кароль, які быў абезглаўлены, нават не думаў уводзіць абавязковую воінскую павіннасць. Што рэвалюцыя французская, якабінскі тэрор, Робесп'ер, колькі было выкашана, так? Не, ну але там наспевала, і генеральныя штаты для таго і сабраліся, каб абмеркаваць стварэнне Канстытуцыі. І гэта мяне таксама пужае, што наколькі яшчэ ў будучыні можа праліцца кроў, і, на жаль, у палітычным свеце, каб усталяваўся мір. І самае страшна, што ўсё роўна будзеш, это все неяк скончыцца потым. Канечне, гэта скончыцца развалам Расіі і татальным фіаска Масквы, але гэта будзе грандыозная, такая, ну, балючая рэч. Бо ніхто не хоча на Расію нападаць, а яна хоча, каб на яе напалі. Яна себе паводзіць як у рэстарацыі хам, такі, які вось он пачынае шумець, і пытанне вось у наведвальнікаў ці адміністрацыі, ну, это амплітуда вось паводзінаў, калі ён уже настолькі пачынае па-хамскі себе паводзіць, што яго трэба выкідаваць з рэстарацыі. Такі вось атрымоўваецца выкідаваць з планеты Зямля, як бы культуру, якая так па-хамску себе паводзіць, па адносінах да суседзяў. І вось якая тая амплітуда, да, вось гэтага цярпення. Пакуль размаўляе адміністратар, але хутка паклічуць Ахову. Ну вось, і даўно ўжо трэба Ахову клікаць і выкідаваць. А усе, ну ён такі бугай, ён ж такі, типа, ну ніхто не хоча, вось, а ён ведае, і ён хоча, ну давайте, нападайце на мяне. Ён жа посуду наб'е. Я вось тут, я быў у французскай рэстарацыі, 1812 мяне не пабілі. Вон, нямецкай рэстарацыі быў, ну, калі так параўнаць. Так. І гэта праблема. І з гэтым, а так для эканомікі расійскай, акупацыя Расіі, это было б выратаванне. Я уявляю, Москву поделены на французскую зону, там, на американскую зону. Выезжаете с Китая города, вы въезжаете в голландскую зону. Ну, і тады, калі б Расія акупаваная была падкантрольная з яе рэсурсамі і з заходнімі сістэмамі, дзе карупцыйныя схемы, ну, дуже ў меншым адсотку, дзе ёсць мільён магчымасць скрасці, скрадуць 100 000, а 900 пойдзе на дарогі. А не там, где есть миллион, магчымасць скрасці, яны скрадуць 3 миллиона, там, где есть миллион. И это проблема. И, конечно, эканамічна для России это было бы так. Але так, наогул, у меня была такая жартаблівая, забаўляльная, фантасмагарычная ідэя, што калі там Путин памірае, мы там ставим свайго стаўленіка Лжедмітрія. А што робім? Знаходзім траюрадных, квадраюрадных Романовых, нейкую прыгожую сексуальную прынцэсу з Галандыі, з легалайз краіны, абавязкова, якая не размаўляе па-расійску, ім гэта знаёма, Кацярына, пратэстантка, немка, як бы, ну, прымае культуру. Яна будзе прыгожая, яна будзе чыста лентачкі разрезаць, а вось урад будзе наш, ну, як бы, ўсё. І абавязкова з кроўю радзівілаў. Насельніцтва будзе мець змест Пуціна, Сталіна, ікону, вось у кутке, імператрыца, государыца, і ёй будзе культ пакланення. Вось яна, ёсць туды энергетыку сваю, за яе там свечкі, государыца, наш богам данная, маўчаць. Трэба ну, і так паволі інкультурызаваць Расію, распавядаць, што нельга нападаць на суседнія народы, гэта неканструктыўна, вось танчык і краіна, не-не-не, ну, на такім узроўні паказваць, ну, выбачайце, бо ёсць момант, калі мы не інкультурызуем Расію, яна не інкультурызуецца сама. Это факт. І гэтая культура, якія суседнія, як за Сіріяй калісьці было. Фінляндыя, Швецыя ўжо, так, як бы, якая мяжуе Эстонія, Латвія, Літва, вольная Беларусь, Украіна і Малдавія, Турэччына, адвечны вораг маскоўскага, як бы, таксама краю. Польша. Нам у нашых інтарэсах
Бо в Німеччині, Франції, там, ну, Франції, окей, французький іностранний легіон, але в Іспанії їм наше сусідство з Росією до одного місця. Ну, дуже важливо було б наше некое таке згуртування. І, ну, гэта зараз гучыць неяк цяжка, да, але прыйдзецца абараняцца, бо імперыя будзе наступаць. У іх каштоўнасці іншыя. Каштоўнасці, якія ідуць, не ўсе рускія такія. Это, ну, але праблема, што рыба гне з галавы. І таму зараз выбачаюся, што кажу, можа, такія страшныя рэчы, але бліжэйшае будучыня будзе цяжка, а потым будзе добра. І самае страшнае, што ўсё роўна гэта ўсё скончыцца мірам потым. Складаецца ўражанне, што сёння ў цябе першы выпуск матывацыйнага блогу ад Ну, Петра пэўна. Клюева. Матывую. Пётр матыватар. Што параіш нашым слухачам, гледачам? Ну што параю? Вера ў сябе, у сваю справу. Не хлусіць сябе, не хлусіць сябе. Рабіць тое, што ты хочаш, бо соцыум цісне часам. Цісне так, што ў выніку людзі робяць не тое, што хочуць. Добра бы неяк папрацаваць і, окей, выконваць некаторыя свае абавязкі перад соцыумам, але быць сабою пры гэтым. Бо тады лягчэй будзе быць шчаслівым. Можна нават крыху беднейшым, але ў сваёй справе, якой ты любіш. Тое рамесніцтва, якое ты робіш з пасай, тады трошкі, напэўна, будзе лягчэй жыць. Вось я гэта хачу параіць. Асабістага досведу, бо праз нейкія крызісы былі спакусы, там, можа, што трэба, ну, бо зараз я значна меней зарабляю з музыкі, чым раней. Але не, я толькі буду там. Нейкую дзейнасць я маю, паза, але гэта як хобі. Бо, ну, за піяніна сидзець цэлы дзень таксама цяжка. Таму раю любімую справу. А калі вы не знайшлі, знайдзіце. Луі де Фінес стаў знакамітым акторам у 55 ці 6. А ён быў джазавым піяністам, дарэчы. Мало хто пра это ведае. І, здаецца, ўжо сидзіць гэты 52-гадовы мужчына ў рэстарацыі і грае проста тырыдан, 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 там, тырыдан, там, тырыдан. І тут, а ты ведаеш, праз 6 год ты станеш сусветна знакамітым акторам. І твае фільмы будуць глядзець, типа, вось як яно можа быць, так? Жыццё дужа непрадказальнае. І кожны з нас нават не ведае, наколькі гульня, і хочу сказаць важную рэч, гісторыі кіруюць выпадковасці. Людзі вечна склонныя да загавараў, што вось гэта там запланавалі масоны. Не, гісторыя гэта савакупнасць выпадковасцяў. І ў гэтым, дарэчы, ёсць трошкі такая страшная прэдзістынацыя, што выпадковасці яны кіруюць будучыняй. І тое, хто будзе там прэзідэнтам абраны, мы нават яшчэ не ведаем імя таго, хто ён сам можа не ведае, хто будзе там пасля пераменаў у Беларусі. Напалеон, калі не пазыкі яго сям'я была ў вялікіх даўгах. Гэта выклікала яго паехаць Бонапарта, гэтага маладога, ў Парыж зарабляць грошы. Калі б не было гэтых даўгоў, он паехаў сплочваць пазыку, выпадкова стаў імператарам. Ну это ж проста, вау, як так? І тут вось гэтая гісторыя, асабліва з гісторыяй людзей, што выпадковасці. Я хачу натхніць кожнага, і што мы зараз ось сядзім, глядзім гэту праграму, размаўляем, а зараз падзеі, якія будуць пасля гэта і падчас іх гэтай выпадковасці, яны будуць змяняць лёс. І гэта не нейкі загавар, гэта ўсё выпадковасці. І ў гэтым ёсць асэнсаванне гэтага моманту, яно трошкі можа дапаможа нам, ну, што трэба keep going з нашымі справамі, не трэба overthinking. Выбачаюся за такі, так, як бы мешаны, але ну, мы заходняе грамадства. Наш матывацыйны блог. Заходняе грамадства, так, як бы, чаму б не скарыстацца заходняй тэрміналогіяй. Таму гэта натхняе. І гэта ўзбуджае, што мы самі, нават пры ўсёй нашай нейкай там, ну, планаванні, мы цяжка нешта запланаваць і дзейнічаць па абставінах, у моманце. То бишь, трымацца так на чекінгу, быць на чеку. Але ў добрым сэнсе, не ў такім. Што ж, зычу тваёй аўдыторыі і аўдыторыі Менску за кадрам выйсці з эмацыйнай ямы, не трапляць у яе зноў, багацець так. І табе вярнуць Так. колішнія даходы. Ну, кожнаму, і кожнаму, і нават больш, каб было. Зычу не губляць натхнення і імпэту. Ніколі. Дзякуй за твою творчасць. Дзякуй за размову. Дзякуй тебе, дзякуй. А я нагадаю, што сёння ў Менску за кадрам быў беларускі музыка, аўтар-выканаўца, кампазітар і філосаф, а зараз яшчэ і матыватар Пётр Клюев.